Книга Выходу, раздел 23. «Не прымай і лжывай весткі, і не давай рукі бязбожнаму, каб свешаць ілжыва. Не хадзі за натоўпам, каб зрабіць ліха. Не згаджайся на судзе з рашэннем многіх, каб не ўхіліцца ад праўды. Не шкадуй таксама беднага на судзе. Калі сустрэнеш вала ворага свайго або асла, што блукае, завядзі да яго. Калі ўбачыш, што асёл ненавісніка твайго ляжыць пад цяжарам сваім, не абміні, але разам з ім прыйдзі з дапамогай. Не абвяргай суд беднага ў справе яго. Пазбягай хлусні. Бязвіннага і справядлівага не забівай, бо я выракуся бязбожнага. Не прымай падарункаў, якія асляпляюць нават разважных і абвяргаюць словы справядлівых. Не крыўдзі чужынца, бо вы ведаеце душы чужынцаў, бо і самі былі чужынцамі ў зямлі егіпецкай. 6 гадоў будзеш засяваць зямлю сваю і збіраць яе плады, а ў 7-й год занядбаеш яе і не будзеш збіраць пладоў, каб елі бедныя твайго народа. А што яшчэ застанецца, хай ядуць звяры палявыя. Тое ж самае зробіш у вінаградніку і ў аліўніку тваім. 6 дзён будзеш працаваць, а ў 7-й дзень спынішся, каб адпачылі вол твой і асёл твой, і адпачыў сын нявольніцы тваёй і чужынец. Усё, што я сказаў вам, споўніце, і імя чужых багоў не прызывайце. І хай не чуецца яно ў вуснах вашых. 3 урачыстыя святы будзеце святкаваць дзеля мяне штогод. Выконвай урачыстасць праснакоў. 7 дзён будзеш есці праснакі, як я загадаў табе. У вызначаны час месяца Абіб, калі ты выйшаў з Егіпта, не з'яўляйся перад мною з пустымі рукамі. І урачыстасць жніва першыняў працы тваёй з таго, што ты пасеяў на поле. Таксама урачыстасць збораў на заходзе года, калі збярэш усе свае плады з поля. 3 разы ў год кожны твой мужчына хай пакажацца пред абліччам Господа, Бога свайго. Не пускай кроў ахвяры маёй надрошчаную, і хай не застаецца да раніцы тлушч ад свята майго. Прынось у дом Господа Бога твайго першыні пладоў зямлі тваёй, і не вары казляня у малаце маці яго. Вось я пасылаю анёла, які будзе ісці паперадзе цябе, і будзе сцерагчы ў дарозе, і павядзе да месца, якое я прыгатаваў. Паважай яго і слухай голас яго. І не ўздумай пагаджаць ім, таму што ён не даруе, калі вы зграшыце, бо ў ім імя маё. Калі будзеце слухаць голас яго і будзеце рабіць усё, што я кажу, то буду ворагам для вашых ворагаў і буду пераследаваць тых, што цябе пераследуюць. Бо пойдзе наперадзе цябе анёл мой і завядзе цябе ад Амарэя і Хітэя, Феразея і Хананея і Гівея і Еўсея, якіх я знішчу. Не будзеш пакланяцца багам іх і не будзеш служыць ім. Не будзеш рабіць, як яны рабілі, але знішчыш іх і паразбіваеш камнямі іх. Будзеце служыць Господу, Богу вашаму, каб дабраславіў я хлябы вашыя і воды і адхіліў хваробу ад грамады вашай. Не будзе выкідышаў і бясплоднасці ў зямлі тваёй. І я павялічу колькасць дзён іх. Трывогу ад мяне я пашлю наперадзе цябе і патрывожу кожны народ, да якога прыйдзеш. І прымушу уцякаць ад цябе ўсіх ворагаў тваіх, пасылаючы наперадзе шэршняў, што выганяць Гівея і Хананея і Хітэя перш, чым ты прыйдзеш. Не выганю іх перад табою ў 1 год, каб зямля не ператварылася ў пустыню і каб не павялічылася на шкоду тваю дзікія звяры. Памалу выганю іх з вачэй тваіх, пакуль не памножышся ты і не завалодаеш зямлёю. Я ж пакладу межы твае ад Чырвонага мора аж да мора Філістыцкага і ад пустыні аж па раку. Аддам у рукі вашыя жыхароў зямлі гэтай і выганю іх з вачэй вашых. Не заключай запавету ані з імі, ані з багамі іх.
не будуць яны жыць у зямлі тваёй, каб не ўвесці вас у грэх адносна мяне. Калі будзеце служыць іх багам, бо, канешне, будзе табе гэта на зграшэнне.